Вогнішча, запалкі, пажар. Гэтыя вобразы-сімвалы, прадстаўленыя на экспазіцыі, заўсёды асацыююцца з агнём. Аднак сімвалізм стыхіі праяўляецца тут і ў такіх рэчах, як цеплыня вязаных шалікаў, палкае каханне сэрца, аганёк-рэакцыя ў сацыяльных сетках. Ва ўсіх дадзеных выпадках агонь выступае не ў прамым сваім значэнні, а ў шматзначным метафарычным. Вообще огонь у нас имеет лишь метафорическое значение, настоящего огня у нас нет. И каждый посетитель может сам понять, сам подумать, что для него значит этот огонь. Некоторые люди могут просто пройти мимо, просмотреть, сказать, вот, да, красиво, а кто-то ищет прям в каждой работе какой-то глубокий смысл. Значнае месца на экспазіцыі займаюць карціны, што праз вогненную тэматыку адлюстроўваюць чалавечыя страхі, перажыванні, уздымаюць філасофскі аспект нашага жыцця і навакольнага свету. Так, асобная зала выставы прысвечаная работам беларускага мастака Алеся Родзіна, творчасць якога адметная ірацыянальнымі устаноўкамі, алегорыямі і парадоксамі. На нашей выставке «Огонь Босх» представлены работы белорусского художника Олеся Родзіна, автор, который, к сожалению, покинул нас в 2023 году. Его работы можно описать как очень масштабные, но при этом с микроскопической точностью. И по отзывам наших посетителей их можно рассматривать часами, видеть в них какие-то знаки, символы. Каждый видит свой какой-то смысл. На экспазіцыі прадстаўлены і інтэрактыўныя зоны. Там кожны наведвальнік можа праз гульню і крэатыў даведацца пра ўсе ўласцівасці вогненнай прыроднай з'явы. У нас есть такая интерактивная зона, которая олицетворяет наш внутренний мир, как бы. И вот вы в нее заходите, пишете на бумажке свой самый главный страх и уничтожаете его в шредере. Тем самым вы оставляете свои страхи позади и уже выходите с таким чистым сердцем. Апошнюю экспазіцыі зала прадстаўляе імерсіўны фільм пра жыццё і творчасць выбітнага мастака Босха. Пабачыць відэа і іншыя работы, прысвечаныя тэме агню, можна на выставе «Огонь Босх» да 15 лютага.